Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Сёння мы зноў звернемся да творчасці вядомага беларускага пісьменніка Змітряка Бядулі. Ён увайшоў у гісторыю як адзін з самых таленавітых празаікаў і паэтаў. Як ягоны твор, так і наша перадача заклікае к жыццю. Паслухайце, калі ласка, падрыхтаваны тэкст. Магчыма, думкі нашага сённяшняга літаратурнага госця, а таксама мой аўтарскі ўступ і падсумаванне стануць для вас натхненнем. Жыць паўнавартасным жыццём. Невялікае развяжанне вы пачуеце адразу пасля песні. Далучайцеся. Нет счастья на земле без Бога, не веришь, пробуй, как и все. Зажав кулак стальную волю, стремись всегда быть на коне. Но конь строптивый, жизнь лихая, однажды выберут момент, и пересохшими губами, растоптанный других конями, ты скажешь: в мире счастья нет. Ты скажешь: в мире счастья нет. Все ищут молока и меда не в обетованной земле, и скачут слуги фараона и погибают в глубине. Во все же века через пустыни идет искупленный народ, и испытания гнет им спины, от боли в жилах крови стынет. Но счастлив тот, кто все перенесет. Но счастлив тот, кто все перенесет. К жыццю. Кожная новая ідэя, кожная новая думка родзіцца заўсёды самім жыццём. Паяўляюцца апосталы, которые цэлай галавой вышэй стаяць ад звычайнага народнага імпульса і пачынаюць шырыць сваё вучэнне і пропаведзі. Апрача нямногіх, яшчэ не даросшыя да гэтых думак, людзі спачатку лічаць новае за нейкае апаганьванне старых традыцый, за непрыемнае для іх узбурыванне старога спакою, балота, пакрытага зверху зялёнай абманчывай цінай, і прарока распінаюць як бязбожніка і бунтаўніка,
который няпрошаны ў лес у іх прысяжную праўду. Жыццё ідзе тым часам сваім ходам, і ў канцы канцоў тыя гарачыя, шчырыя словы непрызнанага апостала спаўняюцца. Аглядаюцца людзі. Жыццёвая праўда сваім добра загартаваным папрокам урэзваецца ўсё глыбей і глыбей. Шэпчуцца людзі. Той распяты намі быў святы. Святы. Народ перакідаецца ад крайнасцей да крайнасцей і тым самым імпэтам, што раней паганіў, цяпер паважае свайго прарока жыцця. Людзі цалуюць пакорна яго магілу і ставяць яму хвалебныя манументы. Людзі каюцца: «О, чаму мы раней не зразумелі? Мы б дагэтуль шмат чаго большага зрабілі б, мы б дагэтуль», і захлёбваюцца новай хваляй навейшага жыцця. І зноў тая самая гісторыя. І зноў тая самая чарапашая хадзьба. У гэтым ад незапамятных часоў і ўся трагедыя жыцця. Дзела ад слова заўсёды гранічыцца вялікаю прорваю, і доўгі час прыходзіцца чакаць агульнага ўсведамлення. Галоўным мастом паміж словам і дзелам ёсць падгатоўка і ўсведамленне народа да новай ідэі ў жыцці. Але так, як усё ў жыцці мяняецца, гэтак само жыццё мяняецца. Самы тэмп і ход жыцця ўжо не такі, які быў даўней. Галоўны нерв жыццёвы зрабіўся вельмі чулы, так што рахавацца цяпер з устарэлай практыкай нельга. Цяпер замест паспех на людскі смех кажуць: адклад не ідзе ў лад. Кожная ідэя павінна адразу дапасавацца да жыцця. Жывое жывым і корміцца. Досыць нам уздавольвацца пустымі казкамі, прыгожымі словамі. Жыцця, жыцця, дайце нам жыцця. Гэта належыць да нас, беларусаў, цяперака да нашага руху. Праўда, уелася гэтая святая справа ў жыцці, у мазгах укаранілася. Усе і тыя, которые спачатку жартавалі, пачалі цяпер другімі вачамі глядзець на справу. Вельмі добра, так павінна быць, але нам цяпер трэба скарэйшым шагам пайсці ў асвятленне вёскі, не чакаць, злажыўшы рукі, а адразу з дзела пачаць. Чаго вы маўчыце, жывыя, святлейшыя людзі нашы? Ідзіце да працы, будуйце будучыню народу беларускаму, тварыце кааператыўныя установы, няхай сялян па праўдзе болей карысці мае з працы рук сваіх. Дзе тыя хаўрусныя банчкі? Чаму іх гэтак мала? Няхай селянін па праўдзе падмогу мае ад шчырых братоў сваіх. Дзе тыя школы народныя? Чаму іх гэтак скупа? Дзе тыя чытальні, гурткі асветы? Дзе тая жыватворчая духоўная страва па вёсках? Яшчэ далёка да таго часу, кажаце вы. Жыццё ідзе сваім звычайным парадкам. Не, браткі, жыццё да жыцця не роўна. Што раней, а што цяпер, вялікая розніца. Не, браткі, у вас толькі ёсць занадта духоўнага гультайства. Не аставайцеся ззаду і ідзіце разам з жыццём к жыццю. А таму жыццю, которое гарыць полымем вялікай энергіі, жыццё, маючае ў сабе багатыя сілы, которые нібы дынаміт разрывае ўсё старое, заржаўленае, скрыпучае, а ладзіць новае, чыстае, гулкае, на адвекі загартаванае жыццё. Ад слова да дзела. У гэтым галоўная апора і надзея. Не кажыце, што не патрапіце, трэба толькі хацець. Не кажыце, яшчэ паспеем. Кожная хвілінка дорага. І якая важная работа цяпер стаіць перад вамі, браткі мае. Мы спадзяёмся, што тыя здаровыя элементы вясковага люду, которые гадаваліся пад небам і сонікам, незатуленым едкім дымам фабрык і шэрымі гарадскімі сценамі, саслужаць у скорасці вялікую службу. Гэтыя свежыя народныя элементы будуць тымі прышчэпамі, которымі хутка прыйдзецца лячыць выраджаючыяся гарадскія пакаленні, которые ўжо чуць ногі валакуць пад цяжарам атручанага фізычнага і духоўнага жыцця і нездаволенасці ва ўсім. К жыццю. Дайце народу хлебануць, пакаштаваць толькі глыток чароўнай асветы, і ён прачнецца, як тая казачная спячая царэўна. Бярыце пад увагу, што цяпер то не раней,
і ўсё павінна тварыцца скорым тэмпам. Клічу вас к жыццю. Клічу вас к жыццю. Так мы кажам нашым дзецям, паўтараем чальцам царквы, гаворым нашым няверуючым сябрам і знаёмым. Такой была пропаведь аднаго знакамітага нам усім чалавека Ісуса Хрыста. На простых жыццёвых прыкладах ён запрашаў у Царства Нябеснае, заклікаў расплюшчыць вочы і пачаць глядзець у нябёсы. Ён вельмі хацеў, каб часовае заставалася часовым, а Божае стала жаданым і галоўным. Яго місія была запрасіць людзей звярнуць увагу на Бога. Яго словы і справы былі дзейсным прыкладам таго, што самае актуальнае слова, звязанае з пераменамі, гэта сёння. Жывое жывым корміцца, паўтараем мы за нашым літаратурным госцем і прыгадваем словы, якія Сын Божий казаў пра сябе: «Я праўда, шлях і жыццё». Знайсці жыццё, знайсці Господа і збаўцу Ісуса Хрыста – гэта сапраўдны выклік і сапраўднае шчасце. Нашел того, ком душа моя давно томилась, ком вечный мир она нашла, пред кем в любви склонилась. Христос страдал за грех земли, Он клад бесценный для души, Он клад бесценный для души. Нашел того, кто в нищете шел ко кресту страдая, с венцом терновым на голове, от ран изнемогая. На крест Голгофский посмотри, там клад бесценный для души, там клад бесценный для души. Нашел того, кого душой люблю я бесконечно, и кто ведет меня в покой, где я пребуду вечно. Христос, тот край меня веди, где клад бесценный для души, где клад бесценный для души. Христос, тот край меня веди, где клад бесценный для души, где клад бесценный для души. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.